Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, дарагія сябры. Мой сённяшні суразмоўца упэўнены. Паэт-нявольнік, ён амаль што пазбаўлены выбару. Дакладней, выбар у яго ёсць, але вельмі малы. Альбо працягваць сваё неверагоднае падарожжа, альбо на нейкім этапе адцурацца мары. Сёння ў нас у гасцях беларускі паэт і журналіст Янка Лайкоў. Вітаю. Добрый дзень. Янка Лайкоў, беларускі паэт, журналіст. Нарадзіўся ў Барысаўскім раёне Мінскай вобласці. Скончыў Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў. Працуе ў штотыднёвіку літаратуры і мастацтва. Аўтар паэтычных зборнікаў «Логіка пасткі» і «Вогнепаклоннік». Жыве ў Барысаве. Янка, я даўно ведаю дэбют першы, бываў у Мёдчы. Гэта цудоўнае месца, гэта цудоўная прыгожая вёска і школа, дзе працуюць твае бацькі. Напэўна, вось гэта і пачатак тваёй паэтычнай дзейнасці, паэтычнай творчасці. Так, сапраўды, мне неверагодна пашанцавала. Мала таго, што я вясковец, я яшчэ нарадзіўся ў выключна філалагічнай сям'і. Мой бацька Владзімір Піліпавіч, настаўнік беларускай мовы і літаратуры. Маці Любоў Фёдоровна, настаўніца рускай мовы і літаратуры. Сястра Алена, таксама выпускніца філфака, педагог. Мой бацька, акрамя таго, што 30 гадоў быў дырэктарам школы Мёдчынскай, ён яшчэ вядомы краязнавец, ініцыятар правядзення і арганізатар фестывалю «Мядоскі край» і яго таленты. Цяпер ён кіраўнік літаратурнага музея «Літаратурны космас Мёдчы». Гэты музей вядзе свой адлік з памятнага снежня 1984 года, калі у госці да мядоцкіх людзей прыехалі пісьменнікі Олег Лойка, Вячеслав Рагойша, Кузьма Хромченко. З таго часу у сценах Мёдчынскай школы пабывала больш чым 60 беларускіх і не толькі беларускіх пісьменнікаў, сярод якіх народныя паэты Беларусі Ніл Елевіч, Рыгор Барадулін, таксама Алесь Пісьменкоў і іншыя. Дарэчы, у гэтым годзе музею спаўняецца 35 гадоў, у сувязі з чым на базе музея, на базе школы пройдуць мерапрыемствы, прысвечаныя гэтаму юбілею, на якія будуць запрошаны людзі з усіх куткоў Беларусі. Таксама запрашаем далучыцца ўсіх ахвочых да гэтай падзеі, да святкавання. Многа цікавага можна расказаць пра тваю сям'ю, пра тых людзей, якія фарміравалі вось твой светапогляд. Вось выбар, цытата, што паэт-нявольнік, ён амаль што пазбаўлены выбару, пісаць ці не пісаць. Як ты для сябе адказваеш на гэтае пытанне? Калі казаць уласна пра паэтаў, пра паэзію, то я б хацеў сказаць, што паэзія ў сучаснасці свет вельмі прагматычны, вельмі засяроджаны на рэчыўных матэрыяльных каштоўнасцях. І хутчэй такая своеасаблівая персона нон-грата. Да таго ж не на карысць ідзе імідж паэта ў масавай свядомасці, як такога своеасаблівага экзальтаванага нарцыса, непрыстасаванага да жыцця. І таму выхаваць у наш час паэта ў сабе вельмі непроста. Калі мінае першая эйфарыя ад напісаных вершаў, ад выдадзенага зборніка, ад першых ухвальных альбо крытычных водгукаў, то паўстае заканамернае такое гамлетаўскае пытанне: быць ці не быць, працягваць ці не працягваць, бо працяг азначае ахвяру, адмаўлення ад звычайнага чалавечага жыцця, якое па большай частцы несумяшчальнае з высокім пакліканнем.
Ну, таму паэзія гэта ў першую чаргу бескампраміснасць, прынцыповасць. Я не маю на ўвазе нейкія палітычныя погляды альбо грамадзянскую пазіцыю. Гэта у паэта павінна быць абавязкова, але над усім павінна стаяць уладарства слова. Цяпер у большай ступені чытач знаёмы з табой па тваіх, скажам, крытычных артыкулах, па тым, што ты пішаш пра літаратуру, якіх аўтараў ты выбіраеш і што ты хочаш сказаць, дзеля чаго вот гэтыя матэрыялы, як вот крытык можа паўплываць на літаратурны працэс. На жаль, вершы мною уже не ствараюцца па розных прычынах, але я спрабую сябе ў крытыцы, у прозе. Некаторыя жартуюць, што кажуць, што ў крытыку ідуць тыя, у каго нешта не атрымалася ў літаратуры. Ну, можа быць, ёсць у гэтым нейкае зерне. Ну, але я лічу, што ўсё-такі крытыку павінны пісаць тыя, хто самі ствараў нешта ў літаратуры альбо працягвае ствараць. Увогуле, калі разважаць пра сучасную літаратуру, пра традыцыі, пра наватарства, пра ўсё тое новае, што па сутнасці з'яўляецца даўно забытым старым. Яшчэ Эклезіяст пра гэта казаў. І міжволі я прыйшоў да такой думкі, да высновы, што па сутнасці няма літаратуры мадэрновай альбо літаратуры несучаснай. І ёсць літаратура высокага ўзроўню, ёсць літаратура сярэдняга рамесніцкага ўзроўню і ёсць літаратура нізкага ўзроўню, да якой бы я, ў прынцыпе, аднёс бы масавую, якая па сутнасці з'яўляецца графаманскай літаратурай. Таму тут як бы адразу ўзнікае заканамернае пытанне, што лічыць добрай літаратурай, што лічыць дрэннай літаратурай, дзе гэтыя крытэрыі, па якіх вызначаецца якасць літаратуры. Безумоўна, існуюць тысячы манаграфій, тысячы літаратуразнаўчых твораў, даследаванняў на гэтую тэму, але мне здаецца, што галоўны крытэрый гэта калі ты, чытаючы твор, пераносішся ў вымярэнне, створанае аўтарам. Міжволі пачынаеш глядзець на свет ягонымі вачыма і мысліць яго катэгорыямі. Ну вось у тваіх допісах, у тваіх рэцэнзіях, ну, можа быць, у параўнанні з некаторымі сёння моднымі маладымі крытыкамі адсутнічае вот гэта поза, адсутнічае вот гэта нейкая бравада, адсутнічае нейкае пачуццё вот перавагі над тым аўтарам, пра якога піша крытык. Я памятаю да гэтага часу, як адна маладая крытыкеса напісала, што я снайпер. Гэта вельмі такая хісткая сцежка, бо сапраўды, з'яўляючыся аўтарам кніг і ў той жа час пішучы пра іншыя кнігі, трэба захоўваць нейкую мяжу. Таму што слова гэта вельмі магутны інструмент і тым ліку ў руках крытыка. Словам можна вельмі балюча параніць творцу, таму трэба быць вельмі асцярожным. У наш час сапраўды, я крышку з вамі пагаджуся, крытыкі дазваляюць сабе вельмі шмат, як вы кажаце, крышку паблажліва так глядзець на аўтара. Але я хачу адзначыць, што ўсё-такі аўтар, ён стаіць над даследаваннямі літаратуры, таму што ўсё сыходзіцца на ім. Канешне, крытык можа прачытаць тысячы разумных кніг, можа апеляваць самымі такімі высокімі катэгорыямі, можа сыпаць цытатамі, але так і не дапасці да сутнасці таго, што ж насамрэч хацеў сказаць аўтар. Крытык павінен паважаць таго аўтара, пра творы якога ён піша рэцэнзіі. У адной з рэцэнзій ты пісаў: час найноўшай паэзіі, здавалася б, даўно прывучыў нас да адсутнасці ў вершаваных
тэкстах кропак і косак, якія ў кантэксце сучаснасці нібыта страцілі якую-кольвек актуальнасць і ўжо ўспрымаюцца хутчэй як своеасаблівыя рудыменты, што замінаюць вольнай плыні свядомасці рухацца без абмежаванняў у любых напрамках. Вось як ты ставішся ўвогуле да гэтай літаратуры? У першую чаргу ўсё вырашае талент асобна ўзятага творцы. Здольны пісьменнік, ён удыхне сэнс і змест у любую форму, напоўніць яе. Калі тычыцца менавіта той цытаты, якую вы агучылі зараз, то яна з рэцэнзіі на кніжку адной вельмі здольнай паэтэсы Галіны Сціўченка «Зоў звычаю». Яна, а таксама паэты Ігор Кулікоў і Міхась Баярын ствараюць такі напрамак, як свамова. Гэта таксама адметна. І калі я чытаў гэту кнігу і пісаў рэцэнзію, я міжволі успомніў, як 100 гадоў таму знакаміты Вельмір Хлебнікаў, старшыня зямнога шара, таксама эксперыментаваў са словам, займаўся словатворчасцю. Дастаткова толькі ўзгадаць вядомае «Чарот-вечарот» на возера Беразе, альбо «Крылцуючы золата пісьмом». Гэта я цытую ў перастварэнні Алеся Разанова. Цяпер наступіў час для нашай апытанкі, і я папрашу цябе адказаць на нашыя пытанні. 5 пытанняў, якія мы рыхтуем да кожнага госця. Што для вас значыць патрыятызм? Патрыятызм – гэта веданне свайго радаводу, гэта павага да мінуўшчыны і ўвага да дня сённяшняга. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Новы запавет, варта пачытаць яго па-беларуску, ёсць выдатныя пераклады. Вянок Максіма Богдановича, Новая зямля Якуба Коласа, Каласы пад сярпом тваім Владзіміра Караткевіча і, бадай, Евангелія ад мамы Рыгора Барадуліна. Ну, а што зараз чытаеш? Адначасова я заўсёды чытаю некалькі кніг. Зараз я чытаю зборнік вершаў і апавяданняў украінскага пісьменніка Сергея Жадана «Месапатамія». Таксама дачытваю зараз сямейную сагу расійскага пісьменніка Романа Сценчына «Елтышавы». Таксама на маім працоўным стале зараз знаходзіцца зборнік літаратуразнаўчых эсэ піцерскага пісьменніка і крытыка Андрэя Ствацатурова, прысвечаны замежнай англійскай і амерыканскай літаратуры. Таксама чытаю зараз лекцыі па замежнай літаратуры Владзіміра Набокава. І таксама на маім працоўным стале зборнік кніга партрэтаў сяброў беларускай літаратуры Алеся Карлюкевіча «Слова купалы крочыць па свеце». Ну і які любімы беларускі пісьменнік у Янкі Лайкова? З вашага дазволу назову некалькі імёнаў. Калі называць класікаў, гэта, безумоўна, Максім Богданович, Владзімір Караткевіч. З нашых сучаснікаў гэта Рыгор Барадулін, гэта Ніл Елевіч, гэта Анатоль Сыс, Алесь Пісьмянкоў. Што для вас беларуская мова? Аднойчы Бродскі сказаў, што мова заўсёды старэйшая за пісьменніка. Значыцца, мова разумнейшая за пісьменніка. Мова сама падказвае творцу, паэту наступны радок. Беларуская мова – гэта скарб, невычэрпны скарб. Для мяне асабіста беларуская мова – гэта своеасаблівы разанаўскі шлях 360. Гэта бясконцае падарожжа ўглыб сябе. Што ж, дзякуй. Я, напэўна, развітваючыся, пажадаю плёну і поспехаў тваёй сям'і, табе ў творчасці і тваім бацькам. І нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім суразмоўцам маім быў паэт, крытык, журналіст Янка Лайкоў. Усяго найлепшага, да пабачэння.